Вітаю ўсіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Катаецца як сыр у масле. Адыгейский вот такой сырочек, так? Калі беларусы будуць жыць так, як Лукашенко. Ждать долго не придется. Бабруйская рыдлёўка супраць менскай сякеры. Хто круцейшы, лёгпрамразвіццё ці МТЗ? Пейте, дети, молоко, будете здоровы. Карысную малочку цяпер вырабляюць без выкарыстання кароў. Зарабіў на ўласны рэстаран у тык-току. И al final... Улада Беларусі таксама напоўніцу эксплуатуюць садсеткі. Не адмахвайцеся, вялікая чорная муха дапамагае разбагацець. Альтэрнатыва для пчолаў, апыляюць і не джаляць. Спалучылі мінула і будучыню ў цяперашнім, а мы так зможам? Пакуль мы эканомім на ўсім, шукаем, дзе тавары таннейшыя. У краме выбіраем харчы не паводле якасці, а паводле зніжак. У Лукашэнкі іншая праблема. Выбар добрай ежы занадта вялікі. Усё з'есці не ўдаецца, і не ўсё ўжо можна есці паводле стану здароўя. Што можна зрабіць, каб беларусы, як Лукашенко, каталіся як сыр у масле? Любой человек приехал, купил здесь мясную продукцию, молочку, еще чего-то, и сказал, да, это объект 21 века. Толькі дзіва дзіўнае, беларусы чамусьці не спяшаюцца набываць аленіну, гэтую узорную гародніну, да і па морапрадукты чэргаў няма. Чаму? Зразумела, грошай не стае на далікатэсы. Лукашенко пра гэта ведае, нават сцэнку некалі разыграў. Маўляў, ён такі ж, звычайны беларус. Прадукты на паліцах выдатныя, але купіць іх не можа. Кто дал копейку купить пакет этого? 7 рублей. 7. Нет у меня денег. Кажа, што хоча набыць харчы, а ўжо праз хвіліну прызнаецца, што мае уласную фермерскую гаспадарку. Потому что у меня 11 коров. Для коровак Лукашенко ствараюць такое жыццё, што шмат хто з людзей пазайздросціць. Корова должна стоять в этом дворце. Чего же вы ничем не угощаетесь-то? Перед вами замечательный говяжий холодец. Пакуль у нас выдаткоўваюць сродкі на паляпшэнне жыллёвых умоваў быдла, на захадзе думаюць, як скараціць колькасць кароваў, якія негатыўна ўплываюць на навакольнае асяроддзе. Напрыклад, у Вялікай Брытаніі кампанія Better Dairy распрацавала тэхналогію вырабу сыроў і ёгуртаў без жывёльнага малака. Што самае важнае, прадукцыя гэтая больш карысная для здароўя людзей. Вытворчасць малочных прадуктаў неэфектыўная і нерацыянальная з пункту гледжання выкідаў вуглякіслага газу, выкарыстання зямлі і вады. На падтрыманне гэтага рынку ва ўсім свеце патрабуецца велізарная сума $45 мільярдаў у выглядзе субсідыяў. Пры гэтым жывёльнае малако не аптымальнае для чалавечага спажывання. Яно змяшчае вялікую колькасць антыбіётыкаў, у ім не хапае шмат якіх карысных для чалавека элементаў. Жывёльнае малако прызначанае для патомства жывёлы. У аснове тэхналогіі ляжыць прэцызійная ферментацыя, метад, які дазваляе вырошчваць малочны бялок казеін без удзелу жывёлы. Ён адказвае за смак, тэкстуру і плаўкасць традыцыйнага сыру. Канчатковы прадукт практычна ідэнтычны звычайнаму сыру. Але ў Беларусі свой шлях. А много ли корова дает молока? Не выдаешь за день, устанет рука. Замест выкарыстання новых тэхналогіяў, інавацыяў і стварэння альтэрнатываў нам прапаноўваюць працаваць без новаўвядзенняў. Па-старому, шмат і цяжка. Несмотря на прогресс, новые технологии легкого хлеба у нас никогда не было и не будет. Надыходзяць такія часы, што якая б не была добрая ідэя для бізнесу, усё адно раскруціцца дапаможа не сарафаннае радыё, як раней, а садсеткі. Папулярнасцю іх дапамагла маладзёну зрабіцца кулінарную зоркаю і адкрыць свой рэстаран у Мадрыдзе. Можа, і вам прыдасца гэты рэцэпт поспеху. Некаторыя беларусы, якія ім карыстаюцца, ужо даюць жару.
Знаёмцеся, Эльяс Дасунму – самы папулярны кухар Іспаніі. У яго амаль 10 мільёнаў падпісчыкаў у тык-току. Я пачаў выкладваць відэа і заўсёды марыў адкрыць свой рэстаран. Сацыяльныя сеткі дапамаглі мне дасягнуць гэтай мэты. І цяпер, у 27 гадоў, я ажыццявіў сваю мару. Шэф-кухар нарадзіўся ў Харкаве, а ў 14гадовым узросце пераехаў у Іспанію. Ягоны бацька – іспанец нігерыйскага паходжання, а маці – украінка з польскімі і габрэйскімі каранямі. Таму ў меню ягонага рэстарана ўплывы розных кухняў. Але адна з самых запатрабаваных страваў – варэнікі паводле рэцэпту бабулі. Нягледзячы на сваю папулярнасць, Дасунму застаецца сціплай асобай. Ён упэўнены, што здабыў поспех дзякуючы упартай працы. У эпоху лічбавых тэхналогіяў вядомасць можна атрымаць не толькі праз зоркі Мішлен, але і праз інтэрнэт. Гэтым сродкам актыўна карыстаюцца і беларусы. Сустракайце беларускія пэзы. Вам рэцэпт вось такіх цудоўных, смачнючых, пухнатых, тоўстых блінцоў. А каму варэнічкі паравыя, з пылу з жару, з печы, смачнючыя. Дарэчы, паводле міністра інфармацыі Беларусі, тык-ток – самая папулярная сацсетка ў нашай краіне. Ёю карыстаюцца 5,5 мільёнаў беларусаў. Улады гэта ведаюць, а таму змяшчаюць там свой контент, каб уплываць на вас. На свидании в тюрьме у сына в Бобруйске. Знаете, ребята, мы попали в сказку. Только ему не до сна. Блогеры и прочее – это небольшая для нас проблема. Это нормальные люди, вот мы их сейчас приобщили. Будьце асцярожны, фільтруйце інфармацыю, а калі карыстаецеся тык-токам, то падпісвайцеся на адэкватныя акаунты. Сапраўдны прарыў, велізарнае дасягненне. Беларусі на найбліжэйшую пяцігодку ёсць чым хваліцца. Легендарную сякірай ДМТЗ і бабруйскую рыдлёўкаю. Лёгпрамразвіццё выпусціла вечную рыдлёўку. Яна, як і сякера, прайшла выпрабаванні пад коламі. І нават круцей. Яе выпрабаваў ні больш, ні менш сам кіраўнік Магілёўскай вобласці. Я предлагаю на нее встать. Смело, это можно делать. Прыйшла зіма, і беларусы праверылі. Ды як пачалі наракаць. Почему на показухе все хорошо, как купишь, так сразу ломается? Это образец, а в продаже что? При морозе -5 хрупкие, как стекло. У меня такая сломанная, папа лед долбил. Можно сделать лопату с легкой и прочной ручкой, а не черенком и так далее. Вот кто ее купит в таком виде? Из белорусского здесь только дизайн. Странно, что презентация прошла без первого лица. Вы что делаете? Зачем эти нанотехнологии показываете? Сейчас Гейро позавидовать начнет и подготовит НАТО напасть, чтобы украсть эту сверхъестественную разработку. Ой, а гэта што? А гэта выпрабаванне расійскай рыдлёўкі. 10 гадоў таму. І кітайскую гэтак жа рэкламавалі. Але гэта не важна. Большасць беларусаў радая за сваю краіну. Куда там ракетам Илона до лопат Бобруйска? Ура! Мы на пороге вхождения в другую галактику. Этого еще никто не достигал. Нобелевскую премию за этот уникальный продукт. Круто, они изобрели лопату, скоро добудут огонь, а потом еще до колеса дойдут. Ух, заживем. Спадарства, а вы можете писать свое меркаванне под відэо на YouTube-канале Белсат Лайф, ды поставить нам лайк, калі для вас гэта бяспечна. Будучыня сельскай гаспадаркі ўражвае. Малако без удзелу кароваў, апыленне раслінаў без пчолаў. Амерыканскія навукоўцы распрацавалі перадавых роботаў і інсектаў. Гэты лёгкі і кампактны робот важыць менш за канцылярскую сашчэпку. Ён можа лунаць у паветры каля 17 хвілінаў, а таксама рабіць складаныя акрабатычныя рухі, напрыклад, двайныя перавароты ў паветры.
Мы імкнемся да таго, каб робот змог мець на борце плату кіравання, батарэю і сэнсары. Для гэтага нам трэба значна большая грузападымальнасць, чым цяпер. Таму мы прыкладаем усе намаганні, каб аптымізаваць канструкцыю робота, каб ён мог падымаць усё больш і больш. Такая тэхналогія можа значна павялічыць ураджайнасць у шматузроўневых сельскагаспадарчых фермах, прапанаваўшы больш эфектыўны спосаб апылення. Зараз у свеце мільярды долараў укладваюцца ў вертыкальнае земляробства. Што зазвычай не любяць рабіць людзі – выносіць смецце. А яго ў нашых сем'ях становіцца ўсё болей. Як падлічылі камунальнікі, на аднаго беларуса ў год прыходзіцца 433 кілаграма адкідаў. Амаль палова – гэта матэрыялы для пакавання, а з другой паловы можна рабіць камбікорм і паліва, і багацець. Гэтак робяць у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Для гэтага кампанія Serco Biotech выкарыстоўвае чорных мух, здольных перапрацоўваць вялікія аб'ёмы харчовых адкідаў. Гэта называецца муха, чорны салдат. За 10 дзён яны вырастаюць у 500 разоў у параўнанні з іх пачатковай вагой. З'ядаюць усе харчовыя адходы, якія мы ім даем, пасля чаго мы іх збіраем і здабываем бялок і алей. Бялок выкарыстоўваецца ў вытворчасці корму для птушак і рыб, а алей для экалагічнага авіяцыйнага паліва. У сучасным свеце лягчэй прэзентаваць інавацыі, чым захаваць унікальныя народныя традыцыі. Але спалучыць мінулае і будучыню ў цяперашнім удалося ў Японіі. Давайце паглядзім, як японцы вучаць традыцыям продкаў з дапамогай штучнага інтэлекту. Кампанія Fujitsu прэзентавала тэхналогію, якая дапамагае, напрыклад, асвоіць рухі традыцыйнага японскага тэатру. Камера фіксуе і аналізуе дзеянні чалавека, ды параўноўвае іх з рухамі прафесійнага выканаўцы. У звязку з нізкім узроўнем нараджальнасці і старэння насельніцтва ў Японіі становіцца ўсё менш асобаў, якія могуць працягваць такія традыцыі, як тэатр но. Тэхналогія скіраваная перадусім на захаванне традыцыяў, каб моладзь лепш разумела рухі і такім чынам магла хутчэй вывучаць рамёствы ды культуру. Прыдатная тэхналогія і ў спорце, бо дапамагае на ўласныя вочы ўбачыць і зразумець памылкі. Мне было прасцей убачыць, як правільна трымаць локці, чымся слухаць тлумачэнні. Тэхналогія Fujitsu ўжо выкарыстоўваецца ў спартовай індустрыі, дапамагаючы ў судзействе на гімнастычных спаборніцтвах. Цяпер яе ўжыванне пашырыць у адукацыі і ахове здароўя. Праз тыдзень спадарства адзначаем дзень народзінаў кампакт-дыску. Як вы думаеце, колькі яму споўнілася гадоў? 42. Яго вынаходніцтва на пачатку 80-х сталася сапраўднай сенсацыяй. А цяпер гэта ўжо старызна, як і кружэлкі, касеты і дыскеткі. Галоўнае, каб мы з вамі не сталіся старызнай, а таму трэба разбірацца ў сучасным свеце і ведаць, якім будзе заўтра. Гэтаму служаць навіны з будучыні. Да сустрэчы вясною!